Не, ну ты толькі паглядзі. Такое адчуванне, што ён спіць і дзень, і ноч. Надвор'е спрыяе. Ну выпаўзі ты на вуліцу, паразграбай ты свае наклады. Хутчэй трэба варушыцца. Не, ну ты бачыш? Дык бачу я, бачу. А што яму? Скокне, жывёлу дагледзіць і ў хату, печку топіць, ды тэлевізор глядзіць адным вокам. Учора навіны слухала. Зноў гаварылі, як у нас усё добра. Не, я з Антонаўнай зачапілася, аж зіхацілась кабета. Паспела ў камбінатаўскі магазін зранку. А там усё, і косці, і свінячыя ныркі, і вушы. Кажа, ледзь клункі пацягнула. Хопіць цяпер і сабе, і катам, і да пенсіі недалёка. Вось я і кажу, лепш нам, можа, і не трэба. Ну, жывем же як-то. Ну, усё, балбатуха, толькі ля-ля-ля, ля-ля-ля. За мужчынкам сачы. Яму б пагаліцца, адзенне прыстойнейшае. І калі ласка, на чырвоную дарожку ў нашай канторы. Ну, чысты Паўлін. Не, нельга. Бухгалтэрыя працаваць перастане. Прывітанне, паважаныя гледачы. Жаданне з'ехаць у вёску. А наколькі гэта сур'ёзна? А давайте паспрабуем паразважаць на гэтую тэму. Давайте. Пачнем з таго, што размовы аб тым, што трэба з'ехаць, пачаць жыццё зноў, гучаць у каментарыях, напэўна, любога вясковага блогера, ну ці чалавека, які імкнецца да гэтага звання. Добра паданы матэрыял адразу ўздымае хвалю цікавасці. І жаданне быць вось на гэтым самым месцы, ну і таксама глядзець на блакітнае неба ці на вогнішча ў печы. Вельмі добра праехаць на сваім аўто па вёскам і селішчам, якія знаходзяцца недалёка ад гораду, і пазайздросціць на разнакаляровыя дахі дамоў і непразрыстыя плоты. Але як яно далей? А на самой справе як яно далей? Калі ёсць мэта, абавязкова будуць грошы. І вось вы ўжо уладар лепшага маёнтка, на якога хапіла гэтых самых сродкаў. Нічога не спыняе. Няма вады, калі-небудзь будзе. Нельга дабрацца дадому інакш, чым на аўто. Якія гэта дробязі? Галоўнае, вакол ні душы. І
старыя гаспадары абяцалі, што гэты дом будзе стаяць яшчэ 300 гадоў. Канешне, адразу трэба тут жыць, бо свежага паветра, такога свежага паветра заўтра можа і не быць. Ага, вода. Крэдыт. Прыехалі спецыяльна навучаныя людзі і ўсё зрабілі. Наша справа плаці. Грошы. І тут таксама грошы. Дзіцячы сад і школа. Возім. Спадзяемся на школьны аўтобус, але вакол ні душы, дарога сюды гэта напрамак, таму той ходзіць у суседнюю вёску. Возім. Праца. Галоўнае не спазніцца. А лепш працаваць выдалена. А яшчэ лепш працаваць на сябе, але грошы. Усюды грошы. Часу зусім не хапае. Ежа, свой гарод і гаспадарка. Пакуль нічога не ўмеем, але вельмі стараемся. Медыцына. Ау! Не, напэўна, яна ёсць. Але лепш не хварэць, бо гэта небяспечна. Як заўсёды нечакана бывае зіма. Снег, дарога. Каршун забіў курыцу. Зламалася машына. Адно жаданне спаць. А вось ведаеце, у вёсцы, куды прыходзіць аўталаўка, жывуць людзі. Хаця іх звычайна няма. Але яны ёсць. І працуюць, як мы працуюць. А галоўнае, ім усё падабаецца. Мы нібы іншапланетныя істоты. І да мяне ўсё часцей прыходзіць думка, як добра мы жылі раней. Святло, заслона, апладысменты. Напэўна, я малюю жудасную картыну. А на самой справе усё інакш. Хочу заўважыць, шаноўныя гледачы, што куды б мяне не нясло, я ніякім чынам не пераконваю вас рабіць так, як вы ўжо цвёрда вырашылі. Наадварот, мне будзе вельмі прыемна, калі побач у мяне з'явяцца яшчэ адны суседзі. І не толькі ўлетку. Але, можа, спачатку паспрабаваць? Тыдзень ці два, пабыць у вёсцы, пажыць. І гэта будзе дастаткова, каб зразумець, засталося ў вас жаданне перамен. Ці, яго, і бягом на свой 12-й паверх у свой утульны куточак.
Жыццё ж яно адно. Хопіць там усяго. Пішыце свае думкі. Ну і па традыцыі, калі відэа спадабалася, заставайцеся на канале, падпісывайцеся. І да новых сустрэч, паважаныя гледачы. Да пабачэння!